В этом году моему любимому городу Свислочь исполнится 770 год. В этой дате я посвящаю свой віршик «Табе, мой город». Хто долі шукаў сабе лепшай, у пушчы прытулак шукалі, для рэчкі бурлівай празрыстай жыллё для сябе будавалі. Сяліліся балты, ятвягі, славяне прыходзілі з Віслы. Паселішча так і назвалі пяшчотна і велічна Свіслач. Тут свежы, на беразе стромкім, удаль Ізяслаў углядаўся. Адважна з варожаю зграяй ён поплеч з дружынай змагаўся. Гады праплывалі, стагоддзі, мяняліся статус і людзі. Мястэчка, пасёлак, ужо горад расце, як у сказачным цудзе. Вось гэта куточак мой любы на ўскрайку пушчанскага краю, і дзе б не была адусюды, к табе, Свіслач, я прылятаю. Усё тут прыемнае сэрцу, на раннія званы клічуць храмы, а ціш у душу цяплом льецца і гоіць балючыя раны. Жадаю табе, гарадок мой, дастатку і мірнага неба, яшчэ каб заўжды над табою плыў водар свяжуськага хлеба, а лёс землякоў свіслачанаў быў лёгкім і толькі шчаслівым. Тады заставайся навекі такім жа гасцінным, зычлівым.